Давайте проанализуем развитие подей с 2022 года. 2022 год проходили в учении «Захад-2021», поздней в учении «Союзная решимость», якія скончыліся прадстаўленнем тэрыторыі Беларусі для масштабного ўварвання расійскай арміі у Украіну. Зараз, калі Лукашенко рыхтаваўся да вучэнняў «Захад-2025», яны нават абвесцілі, што гэта будуць самыя буйныя вучэнні за ўсю гісторыю вучэнняў «Захад». Мы прааналізавалі, што ў 2021 годзе удзельнічала ў гэтых вучэннях больш за 200 тысяч салдат-афіцэраў. Было задзейнічана 4 полігоны ў Беларусі, 10 у Расіі. Зразумела, што яны размяркоўваліся па розных краінах. Гэта была Балтыка, гэта быў Калінінград. Калі яны казалі пра тое, што это будуць яшчэ больш буйныя, ну, уявіць сабе такую групоўку. Пазней яны пачалі трошкі даваць заднюю, і мы памятаем, што Хрэнін заявіў аб тым, што мы вырашылі не эскалаваць, да эскалуем, пераводзім гэтыя вучэнні ў глуб тэрыторыі Беларусі. Але дословно 2 тыдні таму Муравейка, генерал, кіраўнік, начальнік генеральнага штабу Збройных сіл Беларусі, які атрымлівае загады з Москвы, кажа, ну все ж таки, з улікам таго, што Польша і Літва плануюць свае вучэнні, мы перамясцім частку у Збройных сілаў на заходнія межы. А сёння з'яўляецца інфармацыя, заява Денисенкі, камандуючага сілы спецыяльных аперацый, тым, што яны ўвогуле ствараюць брыгаду каля Гомельскай вобласці. Таму мы ведаем, што адбывалася, уже гістарычныя факты, мы разумеем, што вучэнні «Захад» гэта можа быць правакацыяй. Давайте яшчэ один момент. Ці можна сабе, штосьці можа перашкодзіць Пуціну справакаваць сітуацыю на мяжы? Уявіць сабе, правакацыя на мяжы з Польшай, правакацыя на мяжы Літвы. Што, НАТО будзе адказваць па тэрыторыі Беларусі? Ніколі не будзе. Таму яму нічога не перашкаджае, каб скарыстацца тэрыторыяй Беларусі для правакацый. Артём, у Коордынацыйнай радзе наколькі сур'ёзна разглядаюць пытанне магчымага ўдзелу Беларусі ў вайне? Я бы пачаў з таго, што мы падрыхтавалі вось гэты аналітычны даклад, дабы зрабіць такую агулам цалкам карціну таго, што адбываецца. Бо калі мы чытаем навіны, мы бачым, што адбылося там падрыхтоўка нейкай тэрытарыяльнай абароны, яшчэ нейкія вучэнні, але агульную карціну, агульны аналіз быў прадстаўлены ў гэтым аналітычным дакладзе ўпершыню. І вось на падставе гэтага аналіза, умоўна кажучы, і робяцца вось такія падставы, што зараз Беларусь падрыхтавана да вайны як ніколі. Мы не кажам, што яна ўступіць у вайну з НАТО ці з Украінай падчас гэтых вучэнняў. Гэта не факт. Але яна падрыхтавана ў любы час. Сёння, праз 2 гады, праз 3 гады, у 30-м годзе, тым больш афіцыйныя асобы НАТО заяўляюць, напрыклад, Грынкевіч, які казаў, што ў 27-м годзе Расія будзе падрыхтавана для агрэсіі ўзброенымі сіламі НАТО ў Еўропе, да агрэсіі ў дачыненні НАТО і на тэрыторыі Еўропы. Таму гэта ўсё цалкам рэалістычна. Пытанне гэта менавіта ў Коордынацыйнай радзе на слуханнях яшчэ не абмяркоўвалася, але я ўпэўнены, што перспектыва такіх слуханняў, такога абмеркавання, яна ёсць. Усе гэты сабраны ў адзіныя факты па некалькіх накірунках. Гэта юрыдычны накірунак, гэта прамысловасць, ваенная прамысловасць, гэта развіццё інфраструктуры, сістэма мабілізацыі, інфармацыйна-ідэалагічная праза паказваюць, што ніколі ў сваёй гісторыі Беларусь не была так падрыхтавана да вайны, як на сённяшні дзень. Але гэта не азначае, што Лукашенко заўтра дасць загад пайсці на вайну. Я нават гатовы прагназаваць, што ён не дасць такога загаду. Хутчэй ён будзе выконваць загад з Крэмля. І калі Крамлю спатрэбіцца гэта, ён такі выкарыстае той патэнцыял, які зрабіў Лукашенко. Прабачце, па што ў 2025 годзе правяраць 5000 бомбасховішчаў па ўсёй Беларусі? Па што? Які сэнс было мяняць заканадаўства, што сёння ў Канстытуцыі Беларусі Беларусь не нейтральная дзяржава. Без'ядерны статус мы згубілі. Ён заявляе, што ён тактычную зброю прывёз. Прывёз, не прывёз, але лагістыку ўжо апрацаваў. Ужо прайшлі навучанне ў факультэце тактычнай ядзернай зброі Акадэміі Генеральнага штаба Расіі адпаведныя спецыялісты. Па што гэта робіцца, калі зараз ваенная дактрына прадугледжвае магчымасць накіравання ўзброеных сіл Беларусі ў трэція краіны для ўдзелу ў ваенных дзеянняў? Раней гэта было немагчыма. Папераджальныя ўдары. Мы памятаем, як пачалася вайна 2022 года. Ведь фактычна тады Расія таксама аргументавала: мы ударылі першымі, бо нам была пагроза. Зараз гэта ўпісана ў нашае заканадаўства. Лукашенко, да цябе пытанне: па што ты гэта ўсё робіш, калі ты нам расказваеш байку ўсім беларусам, што я за мір?
А што робіш гэтыя змены? Так можа быць, Лукашенко сапраўды для адводу вачэй Крамля гэта падпісвае. Мы памятаем, што дамова аб саюзнай дзяржаве ў 99-м была падпісана, але дагэтуль ідуць інтэграцыйныя працэсы і да канца ўсё ж такі мы не страцілі незалежнасць. Бо, напрыклад, вы адзначаеце павелічэнне выдаткаў на абарону, так, але гэта, ну, не... 32% на гэты год. Але гэта не аж такое, напэўна, вялікае павелічэнне выдаткаў, і калі мы кажам пра мадэрнізацыю тэхнікі, то 4 самалёты СУ і 4000 адзінак узбраенняў за мінулы год новых узбраенняў поступіла ў узброеныя сілы Рэспублікі Беларусь. Дзяржаўны камітэт военной прамысловасці засведчыў, што ў мінулым годзе 24 новых відаў узбраенняў. Яны атрымліваюць С-400, яны атрымліваюць Іскандеры, яны атрымліваюць самалёты, яны атрымліваюць верталёты. Гэта ўсё, калі сабраць у купе, у адно, разам, цэлым, прааналізаваць, ну гэта даволі значныя змены. Але яшчэ раз, Беларусь не ў стане, колькі б Лукашенко не расказваў пра беларускую армію, самастойна весці вайну. Яна можа быць выкарыстана ў інтарэсах Расійскай Федэрацыі. Дамова аб гарантыях, стратэгічных гарантыях бяспекі. Па што яна была падпісана ў аднабаковым парадку? Калі фактычна ў артыкуле 5 гэтай дамовы прадугледжана права Расійскай Федэрацыі уводзіць свае войскі на тэрыторыю Беларусі, калі будзе пагроза ў адносінах Беларусі. Вось вам формула. Нас могуць справакаваць, нам будуць пагражаць. Напрыклад, у Польшы ў Беластоку стаіць дывізія. Мы разглядаем гэта як пагрозу. Значыцца, ёсць права рускай арміі ўвайсці на тэрыторыю Сёння Беларусі. ж акурат такія ваяўнічыя былі рыторыка на Валаме падчас сустрэчы Пуціна і Лукашэнкі, і казалі і пра арэшнікі, пра тое, што Расія будзе забіраць сваё. Як, Артём, вы глядзіце вось у кантэксце вашай справаздачы тое, што сёння прагучала ў Расіі з вуснаў Лукашэнкі і Пуціна? Зразумела, што яны разглядаюць заўсёды некалькі сцэнароў. І вось галоўны сцэнар на дадзены момант, які выглядае найбольш рэалістычным на падставе той справаздачы аналітычнага матэрыялу, які мы бачым, гэта эскалацыйны сцэнар. Гэта выкарыстанне тэрыторыі Беларусі ці то для правакацый, ці то нават для зноў паўторнага ўварвання, ці выкарыстанне тэрыторыі Беларусі для ўдараў па тэрыторыі Украіны. І сённяшняя рыторыка часткова гэта пацвярджае. Але, я ўпэўнены, ёсць і дээскалацыйны сцэнар, які сведчыць пра тое, што, магчыма, калі там хтосьці пойдзе на саступкі, то могуць пачацца мірныя перамовы. І мы ўжо бачым, што гучаць тэзісы, нават той самы Пуцін так акуратненька сказаў пра тое, што ну, перамовы ж былі, і былі на тэрыторыі Беларусі. Мне падаецца, што другім сцэнаром, акрамя эскалацыйнага ўцягвання Беларусі ў вайну на баку Расіі супраць Украіны ці НАТО, напрыклад, гэта ўцягванне Беларусі у перамоўны працэс, прадстаўленне е тэрыторыі для гэтага. І я ўпэўнены, што Лукашенко рыхтуецца як да таго сцэнару, так і да другого. Я хацеў бы дадаць, што Лукашенко прадае даволі паспяхова тэзіс, што ён з'яўляецца гарантам міра на тэрыторыі Беларусі. Вельмі хлуслівы тэзіс, таму што ён менавіта той, хто з'яўляецца саюзнікам у агрэсіі. Нам удалося дабіцца дэлегацыі ў парламенцкай асамблеі Савета Европы прапісаць у дакументах, што ён прадставіў тэрыторыю Беларусі, і гэта з'яўляецца актам агрэсіі. Але мы хочам праз гэты даклад давесці беларусам, а што рэальна робіць Лукашенко для міру? Робіць ён усё наадварот. Ён робіць усё, каб рыхтавацца да вайны. Гэта першае, важна, каб беларусы ведалі агульную карціну. Мы сабралі ўсе гэтыя факты па ўсіх накірунках разам, можа, нават яшчэ не ўсё сабралі. І каб партнёры таксама бачылі ўсю гэту карціну. Я разумею, што выведкі працуюць, ваенныя выведкі, аналіз ідзеі НАТО, як мы казалі, Грынкевіч з беларускага паходжання, з Мінска, камандуючы збройнымі сіламі НАТО ў Еўропе, кажа пра гэта. Але перадусім беларускаму грамадству важна гэта разумець. Ужо адзначалі мы тут, што вучэнні пераносяцца да заходніх межаў і што адзін з варыянтаў гэта правакацыя. Як тады бачыце, гэта будзе правакацыя супраць краінаў НАТО? Чым тады краіны НАТО могуць адказаць? Ну, правакацыі ўжо адбываюцца, калі дроны ўлетаюць на тэрыторыю Літвы, калі яны ляцяць у бок Польшы, штосьці ўдаецца збіваць, што не. Вось мне такое проста чалавечае пытанне. Ну, Лукашенко, вось ты кажаш, што ты гарант мірнага неба над галавамі беларусаў. Што табе перашкаджае збіваць
кожны дрон, які ўлятае праз мяжу Расіі і Беларусі, альбо расійскі дрон, які залятае праз тэрыторыю Украіны і ўлятае ў тэрыторыю Беларусі. Першае, ты хочаш не пашкодзіць сваім адносінам союзнікам. По-другое, у тебя слабая ПВО, у тебя не снима системы ПВО. Он летит 300 километров до Менску и урывается. Да, и убивается у Менска, альбо над Гомелем падает. Памятаете, что в минулым году была ситуация, когда у Гомеля звалился такой дрон. Альбо ты провокуешь ситуацию соседям. Откажи людям. Выгляд, што гэтых дронаў няма, калі б не гэтыя выпадкі. Трэба не забываць пра міграцыйны крызіс. Выкарыстанне мігрантаў таксама можа быць як інструменталізацыя для такіх правакацыяў. Не толькі міграцыйны крызіс, але яшчэ і пагрозы, якія вы прыводзіце ў сваёй справаздачы. Артём дакладна зацытуе, што ўсё гэта частка гібриднай агрэсіі не толькі супраць Польшы, але і Еўрапейскага Саюзу. У цэлым 17 супрацоўнікаў Народнага антыкрызіснага ўправлення за апошні час атрымалі пагрозы ў розных месенджерах. Распавядзіце, пра што ідзе гаворка. У першую чаргу выкарыстоўваецца месенджер Telegram, і гэта розныя спробы подкупу, шантажу, запужвання. Фізічнага гвалту или забойства, як да Паўла Латушкі? Так, псіхалагічны ціск, розныя маніпуляцыі, розныя падыходы да розных супрацоўнікаў, і гэта сведчыць пра тое, што фактычна гэта спроба вербаваць. Это ананімныя людзі? Гэта ананімныя аккаунты. Коллективный КДБ я называю. Зразумела, што гэта... Коллективный захад, коллективный КДБ ў адказы. Гэта спецслужбы, і, магчыма, гэта можа быць і КДБ, магчыма, гэта можа быць нават і Губазік, магчыма, нават і разведка, Главное управление разведкі. Военная. Калі казаць вось пра гэтыя пагрозы і ўсё, што датычыць дэмакратычных сілаў Беларусі, не так даўно, таксама у 16 ліпеня у незалежных СМІ, як вы адзначаеце ў сваёй справаздачы, была апублікавана інфармацыя пра тое, што былы супрацоўнік МУС Беларусі, які цяпер знаходзіцца ў Польшы, пагражаў забойствам Святлане Ціхановскай і Паўлу Латушку. Спадар Павел, ці гэтая вось інфармацыя была даведзеная да службаў польскіх? Да, я напісаў адпаведны ліст у прокуратуру Польшы, таксама паінфармаваў польскую спецслужбу пра гэтую сітуацыю. Я не ведаю, я не атрымаў зваротнай сувязі. На жаль, колькасць тых пагрозаў, якая сканцэнтраваная ў адным часе, настолькі ўзрасла, што тут, шчыра прызнаюся, яны дасягнулі ў нейкім сэнсе сваёй мэты. Яны проста забралі нас часы ад магчымасці проста спаць. Бо мы вымушаны 25% нашай працы займацца пытаннямі менавіта супрадзеяння іх захадам, вербоўкі, прэсінгу, пытаннем бяспекі. Так, 25% мы вымушаны траціць больш часу, але гэта не ўплывае на нашу працу, мы працягваем і ў кантэксце міжнароднага крымінальнага суда, і я тут такі стрыманы аптыміст пра тое, што самалёт альбо цягнік, як я кажу, чакае Лукашэнку. Мы інфармуем спецслужбы, я прашу беларусаў менавіта гэта рабіць. Вельмі важна, калі вам прыходзіць такое паведамленне. Вы павінны зразумець, калі вы уступаеце ў камунікацыю з імі, вы фактычна ўжо пачынаеце камунікаваць са спецслужбай рэжыму Лукашэнкі, і гэта злачынства з пункту гледжання заканадаўства Польшы, Літвы ці іншай еўрапейскай краіны. Інфармуючы аб гэтым адпаведныя праваахоўчыя органы, вы паказваеце, што гэта экстэрытарыяльны пераслед беларусаў. Важна, калі б вы і нам перадавалі гэту інфармацыю. Нам она важна для міжнароднага крымінальнага суда. Калі лічыце для сябе гэта бяспечным, я запрашаю вас гэта рабіць. Мы згадвалі, што вы звярталіся ў пракуратуру. Некалькі дзён таму вы таксама удакладнялі наконт кейса Анжэлікі Мельнікавай. Ці атрымалі нейкі адказ? Не, пакуль я не атрымаў нейкі адказ, але факт, сітуацыя выглядае такім чынам. 4 месяцы мінула, няма ніякіх звесткаў пра тое, дзе яна знаходзіцца. Маі кантакты з праваахоўчымі органамі Польшы паказваюць. З аднаго боку, яны кажуць, што ў іх вялікая заклапочанасць пра тое, што такі працяглы перыяд яны не могуць усталяваць месца яе знаходжання. Гэта іх ацэнка. Другое, яны лічаць, што фізічная асоба самастойна гэта зрабіць не ў стане. Знікнуць на такі працяглы час і нідзе не праявіцца. Значыцца, гэта было зроблена пры падтрымцы трэціх асобаў і спецслужбаў Беларусі і Расіі. Гэта, партнёры, якім яны звярталіся па маршруце яе следавання, які нам удалося усталяваць, таксама не далі станоўчых адказаў. Яны не усталявалі месца яе знаходжання. Узнікае пытанне, ці яна жыва да сённяшняга дня?
Ну, уласна, гэта пытанне, якое было вельмі востра стаяла падчас знікнення самой Анжэлікі Мельнікавай. Цяпер, калі мы кажам вось агулам пра перамоўчы працэс і пра тое, як дэмакратычныя сілы могуць усталяваць нейкі круглы стол з Лукашэнкам, які не так даўно прагучала гэтая прапанова Святланы Ціхановскай пры пасярэдніцтве Вашынгтона. Шмат хто раскрытыкаваў гэта. Вы, спадар Павел, сказалі, што круглы стол з Лукашэнкам немагчымы ў сённяшніх умовах. Давайте так, уявим себе у студии, что тут круглый стол. Вы сидите Артем, спикер Координаційної ради, Світлана Тихановська, не хапає. Максим Зіновій Станіславович, Пазняк, я не веду, хто з демократичних лідерів, усіх, хто змагається з 90-х годів. І чекаємо тут, кресло поставили для Лукашенко. І він прийде? Не прийде. Тому тут питання з ім ці без яго. Ён ніколі за 31 год не распачынаў дыялогу з апазіцыяй. Ён учора даў адпаведныя ацэнкі, вы чулі, да, на конты апазіцыі. Таму я не думаю, што он гэта месца зойме. З іншага боку, ён павінен пацвердзіць, што он увогуле суб'ектен. Бо калі мы бачым сёння тое, што мы зрабілі справаздачу па падрыхтоўцы вайны, што ён робіць з беларускім грамадствам, што ён фактычна выконвае тое, што адпавядае інтарэсам Крамля. Гэта не адпавядае інтарэсам беларускай дзяржаве. Калі ж ты суб'ектен, то рабі тое, што адпавядае інтарэсам Беларусі. Інтарэсам Беларусі адпавядае вайна супраць Украіны? Не. Уже павінен быў бы зайсці, калі б ты думаў пра дзяржаву. Ты не думаеш пра дзяржаву. Ты думаеш пра то, як выконваць інтарэсы Расійскай Федэрацыі. Альбо дакажы іншае. Дакажы нам, што ты суб'ектен. Ён ніколі не даказвае, што ён сапраўды суб'ект, які хоча гарантаваць незалежнасць нашай Беларусі. Перамову з Пуцінам? Гэта, магчыма, на будучыню крок. На будучыню. Мы разумеем, што эліты вакол яго, яны ж таксама неаднародныя. І гэта нармальна, калі палітыкі ствараюць палітычныя прапановы. З іншага боку, Артём, я думаю, тут мяне паправіць, у нас лепшы спецыяліст, бо он рыхтаваў менавіта все гэтыя матэрыялы на працягу года ў аб'яднаным пераходным кабінеце. Слухайце, а геапалітычная сітуацыя змяняецца? А хто ведае? Заўтра Трамп прылетае ў Мінск. А вось знянацку. І што? Ну, глядзіце, мы вось сёння кажам пра тое, што ідзе абмеркаванне такое, што, напрыклад, у Менску могуць быць мірныя перамовы. Напрыклад, той самы намеснік міністра замежных спраў Сакрэта заявіў, што Беларусь можа быць месцам для вырашэння рэгіянальных канфліктаў у АБСЕ у Менску. Ну вось, каб вырашаць знешнепалітычныя нейкія рэгіянальныя канфлікты, спачатку трэба вырашыць унутрапалітычны канфлікт. І гэта пытанне трэба ставіць. Гэта наш адказ Сакрэту, да, Сакрэта. Калі ты прапаноўваеш Мінск як пляцоўку для вырашэння рэгіянальных канфліктаў, то вырашыце спачатку унутраны канфлікт, які вы стварылі супраць беларускага грамадства. Вы нішчыце людзей толькі за тое, што яны хочуць жыць у незалежнай дзяржаве. Я казаў учора супрацоўніку КДБ, вашая задача займацца нацыянальнай бяспекай. Нацыянальная бяспека, хто пагражае? Апазіцыя? Апазіцыя, якая хоча, а нас большасць, ну добра, вы называеце нас апазіцыяй збеглай. Мы хочам незалежнай дзяржавы Рэспубліка Беларусь. Вы за што? На што працуеце? На гэта? Ну так ловіце рускіх шпіёнаў, ловіце рускіх агентаў, займайцеся рускімі. Што вы займаецеся беларускай апазіцыяй? І пакуль у нас засталося не вельмі шмат часу да канца, давайте вернемся да фільма. Усё ж такі ў гэтую нядзелю будзе першая серыя. Чым ён будзе адрознівацца ад даклада, які вы ўжо прэзентавалі, і чаму паўстала вось такая ідэя 3 серыі выпусціць? Па сутнасці, фармат гэта 3 серыі. Сапраўды, у першай серыі мы распавядаем пра ваенна-палітычную падрыхтоўку. Гэта змяненне заканадаўства, непасрэдна вайсковую падрыхтоўку. Другая серыя пра сацыяльна-эканамічную падрыхтоўку. Гэта і эканамічныя змены, сацыяльная падрыхтоўка медыцынскіх арганізацый для патэнцыяльнай вайны. І трэцяя частка, яна накіравана менавіта на мэсэдж беларусам і заходнім партнёрам, як супрацьстаяць вось гэтаму патэнцыяльнаму уцягванню у вайну. І гэта робіцца для таго, каб змагацца з той прапагандай, якая ёсць зараз у Беларусі, расійскай рэжымнай прапагандай, якая кажа, што там НАТО хоча напасці, якая кажа пра тое, што ўсё добра, мы самыя мірныя на свеце, але ідзе, вось мы бачым падрыхтоўка, каб не адбылося так, што ў 22-м годзе беларусы былі супраць вайны, вайсковцы таксама не хацелі ўдзельнічаць, каб не адбылося так, што праз паўгады беларусы будуць вымушаны і пойдуць удзельнічаць у гэтай вайне. Артём сказаў вельмі важную рэч. 2022 год. Не Лукашенко прыняў рашэнне аб ненакіраванні беларускай арміі ва ўкраіну. Гэта беларусы вырашылі. Бо ён разумеў па сацыялагічных апытаннях, што нават у войску будзе шмат
афіцэраў, якія не выканаюць гэты загад. А грамадства у нас абсалютна антываеннае. Таму нам важна гэтым дакладам давесці, што робіць Лукашенко, што ён стварае гэтую пагрозу чарговы раз, і нам важна, каб у грамадстве было менавіта антываенны настрой. Гэта будзе перашкодай. Нашым партнёрам мы кажам, калі вы будуеце лінію обороны по мяжы Еўрапейскага Саюза з Беларусю, добра, мы разумеем, гэта вашай дзяржавы, вашай межы, вы укладываеце ресурс, але не забывайте, што першай лініяй обороны з'яўляецца беларускі народ, беларускае грамадства, і яно доказала гэта ў 2022 годзе, хаця бы часткова. Да, я тут, конечно, не буду ідэалізаваць, армія расійская пайшла, але беларуская не пайшла. Давайте працаваць з беларускім грамадствам. Але пасля вось гэтых 3,5 гадоў лютай расійскай і беларускай прапаганды і накручвання, ці гэтыя настроі, на ваш погляд, маглі змяніцца? Змяніліся, на жаль, змяняюцца і ў горшы бок, і таму мы робім гэты даклад. Таму дзякуй Белсату, што вы падтрымалі і таксама расказваеце пра гэты фільм. Вельмі важна, каб мага больш беларусаў паглядзела ўсе гэтыя 3 серыі. Ці зможа гэты фільм мабілізаваць беларускае грамадства, каб яно сказала не вайне знову, або ва ўмовах цяперашніх рэпрэсіяў? Гэта... Мэта такая не ставілася. Гэта праца, як кажуць, у доўгую, за умы, за сэрцы беларусаў, каб яны заставаліся сапраўднымі беларусамі, якія не хочуць вайны, хочуць незалежнай Беларусі. Таму гэта праца не сённяшняга дня, не атрымаецца зрабіць так выйшаў фільм і штосьці змянілася. Не, гэта доўгая, складаная праца. А які месседж заходнім партнёрам дасылаеце гэтым фільмам? Ну, толькі што я сказаў, што вельмі важна, каб заходнія партнёры, калі купляюць узбраенне, я вельмі часта прывожу гэты прыклад, і калісьці мне амбасадар Швецыі, магу ўжо сказаць, ён з'ехаў, дарэчы, учора з Варшавы, ён запытаўся адкрыта на канферэнцыі, кажа, канферэнцыя мела закрыты характар. Спадар Латушка, скажыце мне, а з чым мы можам дапамагчы вам? Я кажу, купіце F-16. Праходзіць нейкі час, і кажа, так чым мы можам вам дапамагчы? Я кажу, купіце F-35. Он кажа, слухайце, мінулым разам вы прасілі F-16. Я кажу, да я ведаю, вы не F-16, не F-35 не купіце. Вось гэтыя сродкі, а колькі каштуе F-35? 150 мільёнаў даляраў. Накіруйце на беларускае грамадства, на тое, каб беларусы верылі у дэмакратыю, у свабоду, хацелі жыць у незалежнай еўрапейскай краіны, дзе няма рэпрэсій, няма палітычных зняволеных. Ёсць яшчэ таксама меркаванне пра тое, вот вы яго выказаліся, што ёсць расслаенне нейкіх элітаў, ці можна нейкім чынам коротка адказаць на гэтае пытанне, ці вы гэта ведаеце дакладна? Ведаем, не ведаем, Лукашенко наўпроста гэта пацвярджае. Учора ён сказаў, слухайце, тут у нас патрыёты дзесьці ў адміністрацыі узбунтаваліся. Ну, калі публічна Лукашенко пацвярджае гэта, зразумела, яно ёсць. І пагрозу стварае амбасадарам, якіх яго не так шмат, а ў асноўным гэта часова і павереную справах, бо шмат краінаў не прымае ад яго амбасадараў, ён кажа, толькі здрадзьце мне, толькі паспрабуйце здрадзіць, вы будете ведаць, якая адказнасць. І мне адразу згадалася гісторыя з Денісам Сідарэнка, якога я ведаў, амбасадар Беларусі ў Германіі, які скончыў жыццё самагубствам, альбо было справакавана гэта КДБ. То есть вось як ён глядзіць на чыноўнікаў, ён разумее, што ў галавах, у головы ён не залезець. І большасць, а большасць я ведаю, думаюць інакш. Шкада, што да гэтага часу ён у сістэме. Шкада, што яны купляюцца за грошы, за машыны, за вадзіцелей, за рэзідэнцыі. Шкада. Але вось у галавах іх, я перакананы, ну, у палове, добра, у большасці, напэўна, мара пра незалежную Беларусь і свабоду. Хацелася б у гэта вераць. Дзякуй вялікі за размову.